Читання Святого Євангелія поводле Марка. У той час Ісус сказав народу: «Володарство Боже ніби чоловік, що кидає зерня у землю. І спить, і устає ночу, і днем, а як зерня узыходить і росте, він не ведає. Бо земля приносить плен сама по собі. Спочатку зеляніну, потім колос, потім повне зерня у колосе. Калі ж саспіє плод, адразу посилає серп, тому що настало жніво». І казав: «З чим порівнаєм володарство Боже? Чи в якої приповісті виявім його? Яно як гарчичне зерня, калі його сіють у землю, яно найменше з усього насіння на землі. Калі ж посеяно, узыходить і становиться большим за усялякую зеляніну, і пускає великое галлё, так что под тенем ягоным могуть хаваться птушки небесные». У многих таких приповестях проповедовал им слово, кольки они могли слухать. И без приповести не казал им, а своим вучням сам насам тлумачил усё. Хвала Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас і знову у покої лекцію Дивіна. Покої, де ми стараємося наблизити найсвятіше слово Бога до своїх серців. І під час сьогоднішнього розважання я розпочну не від початку Євангелія, як це роблю завжди, а від її кінцівки. Бо кінцівку, яку нам коментує Євангеліст Марк сьогодні, закінчується тими словами, що Ісус Христос якби без приповісті, як каже Марк, не промовляв до їх, не розмовляв з ними без менавіта гэтага вобраза приповісті. І таке уражування, десяти брати і сестри, уваходить, що Христос якби хоче гэтымі приповістями тільки падсілковувати нас, прагнучи, каб ми в певному сенсі не розумілі, що не, наприклад, у Євангелія аж дві приповісті. Така двойная доза, скажімо, гэтых загадок от Ісуса Христа. Вельми часто апостолов ён пытае, ці зразумелі, што я хацеў сказаць. Якбы не мог просто ўзяць ды сказаць, ну, вось, мне гэта трэба, вось тое, тое і тое. На што было рабіць гэтыя загадкі, вобразы і таямніцы? Часамі здаецца, што Бог хоча з намі просто ўзяць ды пагуляць, так пасмяяцца. Ці ўвогуле маем мы той патрэбны розум, каб разгадаць гэтыя загадкі, прыповесці, які ён заставіў у святым Евангеліі? Аднак, браты і сёстры, приповесть, якая была актуальна у Евангелию проповедования Иисуса Христа, и она с нами каждый день. Ну, сами поглядите, чи не является ж приповестью, например, театральная постановка, альбо некий фильм, який мы глядим. Чи не является это в певном сенсе такой приповестью режиссера, скажем, некого драматурга, який хоче праз вобразы, праз дзеянні некіх людзей, скажам, нам перадаць некі галоўны сэнс, некую мараль. Калі гэты фільм і пастаноўка па сапраўднаму сэнсам, то такі мараль гэтая пастаноўка нам нясе. І мы ў пэўным сэнсе глядзім гэтую прэпавесць і праз гэта больш упітваем тую структуру і галоўныя мэты гэтага спектакля альбо фільма. Ісус Христос, ён дасканалы Божы драматург і рэжысёр. І он так само прагне, каб у наших сэрцах захавалася як мага больш важных вобразаў, каб мы падкрэслілі ў сваім сэрцы тыя важныя тэмы, словы-ключы, якія дапамогуць нам зразумець ягонае сэрца. Таму прыповесці, якія ўжывае Христос, якія зараз будзем з вамі ў пэўным сэнсе разважаць, частку з гэтых прыповесцяў, канешне жа, гэта ў пэўным сэнсе такія злітаванне Бога над намі. Злітаванне над нашай пэўнай убогасцю, убогасцю з разуменнем, бо тыя рэчы, пра якія кажа Бог, яны вялікія, яны надзвычайныя, яны Божыя ў канцы канцоў,
а мы только люди. И наше зрозумение, наш розум, он не у силах, не мае моцы, каб усё гэта ахапіць і зразумець. Таму Христос робіць гэта вельмі акуратна, робіць гэта вельмі делікатна. Робіць гэта так, як робіць гэта бацькі, тлумачучы штосьці сваім дзецям, карыстаючыся з пэўных вобразаў і вельмі простых словаў. Тобто вялікія рэчы тлумачаць маленькімі словамі, узятымі за нашага зямнога жыцця. Што хоча Христос нам сёння сказаць пра гэтыя дзве прыповесці, у цэнтры якіх стаіць маленькае зерне, якое ўзрастае, якое ператвараецца ў вялікае дрэва. Тое, што мне прыйшло ў галаву, браты і сёстры, тая істіна, якая дзесьці выкалупалася з гэтых прыповесцяў дзесьці асабліста для мяне, гэта тое, што ўсё малое з'яўляецца вялікім. Если так разважаю, гледзячы, напрыклад, на вялікую пяскоўніцу, у якой сядзяць дзеткі гуляюцца, але аднак гэтая пяскоўніца, яна зроблена з маленькіх гэтых крошачках пяску, які там знаходзіцца. Паглядзець на маленькія пёрышкі, якія не маюць нават вагі, якіх ветер матляе, калі іх сабраць у адно, яны становіць два вялікіх крыла арла, які сваёй моцаю і сілай можа нас здзіўляць, калі парыць над намі ў паветры. Таксама маленькія цэглы становяцца вялікім хмарачосам, у якім так шмат розных, скажам, бюраў, бізнесменаў, які выдзяляецца над усім горадам, паказваючы сваю моц, сваю высокасць, дасягаючы самых хмар. Браты і сёстры, з маленькіх рэчаў робяцца вялікія рэчы, бо малое яно вялікае. Ісус Хрыстус хоча сказаць, што нашыя ўчынкі, тыя маленькія, тыя простыя, якія нам на першы погляд здаюцца дзесьці не маючыя вагі, яны з'яўляюцца часткай чагосьці вельмі вялікага. І тут ён кажа чаго? Валатарства Божага, якое мы чынім відавочным тут, праз нашыя маленькія ўчынкі, праз нашыя маленькія словы дабрыні, літасці, праз нашыя нейкія магчымасці зрабіць гэты свет лепшым. Кожны з нас з'яўляецца маленькай часткай вялікіх рэчаў Бога, якія робяцца відавочнымі тут на зямлі дзякуючы нашай хрысціянскай актыўнасці, браты і сёстры. Таму ніколі не кажы, што ты маленькі, ты не ўмееш таго ці іншага, што ёсць больш вялікія хрысціяне, больш вялікія католікі, якія могуць рабіць шмат, якія робяць для касцёла шмат. Кожны з нас з'яўляецца маленькай часткай вялікай справы Божай, ягонага валадарства, якое адбіткам якога з'яўляецца касцёл. Ідучы далей, браты і сёстры, Ісус Хрыстус праз параўнанне гэтага маленькага зерня і таго, што адбываецца з ім далей, што вырастае штосьці вялікае, што пазней прыносіць ураджай, Хрыстус, напэўна, хацеў дзесьці супакоіць трошкі апосталаў. Бо гэта тыя моманты, калі расказваецца гэта прыповесць, калі ўжо частка вучня, вялікая грамада, якая была на пачатку, дзесьці адсеялася, шматлікія ад Хрыста адышлі, іх засталася невялікая група, ўжо дзесьці накрэсліваецца тая мяжа варожая адносна Ісуса Хрыста, гэта тая каста фарысеяў, іншых, скажам, такіх людзей, вучоных у пісанні, якія б хацелі з Ісусам Хрыстом дзесьці разабрацца і знішчыць яго, каб ён проста ім не перашкаджаў, не пераходзіў дарогу. Таму дзесьці апосталы пачынаюць сябе адчуваць такой вельмі маленькай групай, а як хтосьці ў маленькай групе, то дзесьці ён адчувае небяспеку. І памятаю свой такой адзін такі эпізод, калі мы хадзілі на дискотеку у Вишнева, і там быў такі момант, што я хіба прыгласіў на танец дзяўчыну аднаго хлапца, а я не ведаў, што гэта ягоная дзяўчына. Просто быў медлены танец, прыгожая дзяўчына была адна, я дзесьці падышоў, запрасіў яе, пачаў танцаваць. Ну і вось пачаліся разборкі, бо гэты хлапец увайшоў, скажам, на гэту залу дыскатэчную, убачыў мяне, пачалася драка, і тут ты пачынаеш, што каля яго становіцца шмат ягоных паплечнікаў, і ты адчуваеш сябе па-сапраўднаму такім малым зярняткам, якое зараз растопчуць. І дзесьці ў поўным сэнсе думаю, ну ўсё, капец мне зараз будзе, ну тут вызывае мяне, пайшлі, типа, на двор, зараз будзем біцца, зараз будзе тут нешта.
І я сам собі думаю, що зараз буде. Ну, тут, скажімо, дякую Богу, так само була така анімація моєго двоюрідного брата Андрея і моїх сябров, які хутко пішли, усіх созвали, і у певному сенсі 80% переповненої зали дискотеки стало раптом на мій бок, показуючи тим, що вони, коли зараз розборки почнуться, то будуть за мене. І в цей момент таким маленьким адчув себе той чоловік, який стояв насупроць мене, не хотів виясняти свої відносини. Хоч я не був там винуватий ні у чому, нічого там такого надзвичайного не було. Але я вже у певному сенсі адчув себе могучим дубом, за плечами якого стоїть ціла армія. Гений момент тоді на дискотеці у Вишнєва закінчився позитивно. Ми пожали один одному руки і вже більше у певному сенсі не чапали один одного. Ось що дає, брати і сестри, таке почуття, що ти з'являєшся маленьким, що у тебе нема поплечників, що у тебе нема великої супольності. Так як я на початку могли себе відчувати апостоли, маленькою супольністю, яким погарджала велика небезпека. Ісус Христос гэтай приповістю про зерне, якою узростає, хоче їх супокоїти. Каже, ну, брати, ну, спокійно, спокійно. Маленькое зерне, которое падает у землю, и оно растет, и оно приносит плод. И это незалежно от вас. Вы в этом вогуле не берете удел, это не ваша справа. Бо я, Бог, дам узрост, я дам махчимость, что эта маленькая супольность раптом разрастется, и на вас будут глядеть иначе, вас будут поважать, на вас будут глядеть не на як ніки, скажем, людей, які прийшли, і зараз гэтая наука, яку яны проповедують, усім і знішуть, але з вами будуть лічитися. Бо той, хто вас сіє, это я, Христос. Я не просто ніки нові рабуні, ніки нові наставник, які нараджаліся, приходили і помирали. Я Бог. І ви лічитеся з гэтым, що калі ви со мною, то маленькая супольность будет расти, и вы почуете эту силу и моц, якую я вам подару, подару своим сердцем. Оповедаючи нам, браты и сестры, про древо горчицы, якое разрастается, и поравнаючи это с володарством Божьим, Иисус Христос в певном сенсе цитую уже те символы, якія гучали в Святом Писании. Праз вусни пророка Даніеля, Ізахіеля, які так само праз узростання великого древа порівновували владу і вплив Бога на увесь світ. Тут Ісус Христос хоче сказати, що усі маленькі початки, зроблені з благословлення Божого, завжди закінчуються великим древом, великою можливістю узростання, великим плодом нарешті, брати і сестри. І дійсно, розважаючи сьогодні так само цю приповість, я вспоминаю шматликих християнов сьогодні, шматликих святаров, зараз так само это подкреслю, які вельми такие заклопочены тим, что зараз вельми моцно зменшается лічба верников. Зменшается она у костеля, это видовочно в наших святынях у лавках, зменшается она так само у метричных книгах, зменшаются хросты, особливо зменшаются шлюбы, на жаль. І гэта дзесьці уводзіць отакі знак запытання, зменшаюцца яшчэ, прабачце, забыўся, пакліканні, вялікі крызіс, аб гэтым зараз усюды кажацца, і так яно ёсць. І людзі, святары, задаюцца, што будзе далей? Што будзе далей з касцёлам? Што будзе далей з тымі касцёлами, якія набудаваныя там у вёсках? Што там будзе з тымі касцёлами, якія мы цяпер будуем, якія заўважаем, што ўжо не занадта поўныя? Што будзе з намі, калі не будзе пакліканняў? Ці прыйдуць тут святары? Ці будзе каму адправіць святую імшу? Што будзе далей? Мы так вельмі моцна, браты і сёстры, чапляемся за свае сілы, магчымасці і планы, лічучы, што мы павінны штосьці асаблівае зрабіць, без нашага, скажам, дзеяння гэтыя праблемы не вырашацца, бо гэта праблемы. Але Ісус Христос кажа, што калі зерне ўзрастае, ён падкрэсліў гэта, той, хто яго пасеяў, спіць, нават не ведае, што гэта робіцца. Мы ў гісторыі касцёла вельмі часта шмат разоў праспалі вялікі рост,
які ўвогуле не залежаў ад нас, калі касцёл раптам развіваўся, калі раптам пераходзіў межы кантынентаў, калі Евангелія распаўсюджвалася паўсюль, і каб усё залежала толькі ад нашых рук магчымасцяў ды мазгоў, то гэтага развіцця касцёла, расквітнення касцёла, яго б не было. Бо мы праспалі гэта, бо калі расло зерня, гэта б і была наша заслуга. Гэта была заслуга Божая, бо ён заўсёды дае рост, заўсёды дае плён таму, што пасеяна ў ягоны імя, браты і сёстры. Таму кажу вам, хрысціяне, католікі, рівніш святарам таксама, што тыя 10 асобаў, якія сядзяць у цябе ў лаўках у парафіі, могуць быць чымсьці вялікім. Тыя 3 асобы, якія прыходзяць да цябе на катэхэзу для моладзі, могуць быць чымсьці вялікім. Тыя 2 міністранты, якіх маеш у парафіі, могуць быць чымсьці вялікім. Тыя 2 чи 3 асобы, якія займаюцца евангелізацыяй, хочуць зрабіць штосьці большае, чым проста дзесьці стандартныя абавязкі католіка, могуць разрасціся ў вялікае дрэва. А ядно но. Калі ўсё мы будзем, браты і сёстры, рабіць з вялікім даверам Богу. Давер – гэта з'яўляецца вільгаць, якая дапамагае зерню расці. Зерня непадлітая не расце, не развіваецца, не набухае, не лопаецца, не дае плён. Таму, калі нават тыя рэшткі, якія маем, мы будзем падліваць сапраўдным даверам Бога, я веру, што шматлікія крызісныя сітуацыі ў нас у касцёле зменяцца, што лаўкі ў касцёлах пачнуць запаўняцца, што на катэхэзу прыйдзе больш людзей, што ў нашых семінарыях будзе больш паклікання. Давярайце Пану. Ён учыніць усё магчымае, каб маленькае стала зноў вельмі вялікім. Наш добры пані, у сённяшняй лекцыі дывіна мы асаблівым чынам хочам падзякаваць табе за тое, што вучыш нас пакоры, што тое, што мы дасягаем у нашым духовным жыцці, у нашым людскім звычайным жыцці, не з'яўляецца нашай заслугай, толькі тваёй, што мы ў гэтым лёсе людскога жыцця займаемся толькі маленькім зернем, але дзякуючы табе, о добры Божа, мы ўзрастаем у вялікія расліны, расліны, якія прыносяць плод. Дзякую табе, дарагі Езу, за кожны той плод, які, дзякуючы любові тваёй, я ўчыніў дзеля большай хвалы тваёй, дзеля распаўсюджвання твайго валадарства. І прабач мяне, калі зерне, якое ты паслаў маё сэрца, я заглушыў, затаптаў, альбо не прыняў у глебу сваёй волі, каб зрабіць тваю волю сваю. Прашу цябе, Езу, навучы мяне распазнаваць тваё зерне, садзіць яго ў сваё жыццё, даглядаць яго. І навучы мяне, Езу, клапаціцца пра плён. Бо жніво настане. І я хачу, каб падчас гэтага жніва ты, Езу, Божы жнец, меў поўныя рукі. Поўныя рукі плёну, добрых учынкаў, выкананага паклікання, выкананай волі Айца Нябеснага. Я хачу, дарагі Езу, каб гледзячы на мае снапы жыцця, ты усміхаўся і радаваўся разам са мною. Амэн. Момант сузірання, браты і сёстры, гэта такі асаблівы момант, калі мы дзесьці хочам адкрыцца з адной з перспектывы на Божую волю, на яго дзеянне, але таксама, каб штосьці нас да гэтага накіравала, мы бярём нейкую думку, нейкую стралу, як мы называем, якая павінна нас да гэтай мэты крок па кроку давесці. І сёння я прапаную вам паразважаць над вельмі важнай тэмай, якая і сустракаецца таксама ў сённяшняй прыпавесці, ў першай прыпавесці, калі Хрыстус скажа пра зерне, якое расце без нашага ўплыву, але пазней прыходзіць такі момант, як жніва. Гэта вельмі важны момант для зерня. Гэта момант, калі робіцца верыфікацыя яго жыцця, гэта значыць
падлічэнне гонага плоду. Гэта таксама вельмі важны момант для асеўцы, бо ад жніва залежыць ягоная сустрэча зімы, як ён яе перажыве, таксама вясны, бо дзякуючы плёну жніва ён зможа засеяць новае поле, мець новы даход, мець новы плён. Жніво для кожнага з нас, браты і сёстры, гэта нічога іншага, як смерць. Гэта той момант, калі Бог кіне ў нашу зямлю серп, які павінен будзе зжаць тое, што мы вырасцілі, тое, што мы ўзрасталі разам з Божай воляй на нашай глебе сэрца. І Ісус Хрыстус падчас жніў не хоча бачыць пустазелля, голыя полі, заросшую цаліну і гэтак далей. Ён хоча бачыць вялікія снапы. Ён вельмі часта кажа пра плён, пра тое, што мы павінны даваць гэты плён, бо па плёну нас пазнаюць. Таму плён – жніва, поўныя снапы, прыгожая зерня. Гэта таксама наш пропуск у валадарства Божы, пра якое разважаецца падчас гэтых двух прыповесцяў. І трэба сабе нястомна задаваць, я лічу пытанне, ці я гатовы на жніва, чы будзе што жаць у маім жыцці. Бо гэта важны момант верыфікацыі. І я, можа, так увожу ў пэўны такі шок, бо думаць пра смерць, думаць пра тое, з чым мы станем перад Богам апошнюю хвіліну, але я кажу, католікі, шок гэта па-нашаму. І нам час ад часу трэба сябе так трошкі шакіраваць, каб ставіць сябе на месца, каб упарадкаваць свае інтэнцыі, думкі, намеры, але над усё, каб брацца да працы, каб мы не затухлі духовна, каб мы адчувалі, што трэба сеяць, трэба паліваць, трэба палоць, трэба пазней даць нам адчот, браты і сёстры, з таго, што ўзрастало ў нашым жыцці. Калі б жніво маё наступіла заўтра вечарам, ці меў бы што там Бог жаць? Задайся гэтым пытаннем падчас гэтай кароткай медытацыі. Зрабі ўсё магчымае, калі знойдзеш у сваім сэрцы прабелы і пропускі, каб іх напоўніць плёнам. Каб пакуль мы яшчэ жывём, мы маглі засеяць нашыя палі, узрасціць штосьці вялікае. І няхай добры Бог нам у гэтым дапамагае. 5 хвілін прашу аб для ціхай медытацыі. Застаўце, каб гэтае слова па-сапраўднаму дзейнічала ў вашых сэрцах. Падумайце пра свой апошні дзень жніва. Няхай ён будзе радасны, а не сумны, а гэта значыць поўным плёнам. Да сустрэчы, чакаю вас у наступную пятніцу ў пакой лекцыі Дзвіна. Падпісвайцеся на наш канал і ставце падабайкі. З Богам!